Гісторыя, якую піша кожны з нас. Чарговы том кнігі «Салдаты перамогі» выдаюць у Дзяржынску. Трэці выпуск на працягу года рыхтавала мясцовая бібліятэка. Ён будзе распавядаць пра герояў, якія ўнеслі ўклад у вызваленне роднага краю ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Кнігу празвалі народнай, таму што ў зборы інфармацыі прынялі ўдзел краязнаўцы, навукоўцы, ветэраны, унукі і праўнукі сведкаў ваенных часоў. Яны падзяліліся фотаздымкамі, фронтавымі лістамі і асабістымі архівамі. В этих трех частях книги 300 персоналей. Люди, которые воевали на фронтах, которые были в партизанах, в подполье, работали в тылу, родились здесь, либо родились где-то в другом месте, но всю жизнь прожили здесь, в нашем Дзержинском районе. Работу эту мы не прекращаем, потому что этих людей, конечно же, больше, чем 300, то, что мы смогли вместить в эту книгу. Папярэдні том кнігі выпушчаны да 75-годдзя вызвалення Беларусі. Новая частка прымеркавана да юбілею перамогі ў Вялікай Адчыннай. Ірын, паралельна бібліятэка працуе яшчэ над некалькімі выданнямі, у якіх апісваецца лёс спаленых вёсак і гісторыя дзяцей вайны.